Васіль Вітка, Беларусь, радзіма, родны край. На карце вялікага свету яна, як зялёны лісток, засмаглая песня лета, жывое вады глыток, адвечная калыханка душы, запаветны куток, трапеча гарачым ранкам на дрэве нястомны лісток, а ў навальніцу б'ецца нябачны паміж лісця, як роднае матчына сэрца, што мне даражэй жыцця. Беларусь, радзіма, родны край, мая любая старонка. Для мяне радзіма — гэта мае мамачка і татачка, школа, мая настаўніца, горад Светлагорск, людзі, якія мяне акружаюць. Побач з беларусамі у нашым горадзе жывуць рускія, палякі, украінцы, літоўцы, яўрэі, татары, выхадцы з іншых краін. Усе мы грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Чаму ж нас называюць беларусамі? Адны кажуць, што ад белага колеру льняной вопраткі і светлых валасоў нашых жыхароў. Іншыя сцвярджаюць, што белае значыць вольнае. Сапраўды, белы колер ва ўсе часы быў сімвалам свабоднага жыцця. За што я люблю сваю радзіму? За бацькоўскі дом, у якім я жыву, за маё шчаслівае дзяцінства, якое мне далі бацькі і наша дзяржава, за блакітнае і мірнае неба над галавой, за яснае і цёплае сонейка, якое сагравае сваімі промнямі наш край. Тут жывуць мае бабуля і дзядуля, якіх я вельмі люблю і дапамагаю ім. Цудоўная прырода роднага краю, якой немагчыма не любавацца. Духмяныя лугі, бязмежныя прасторы палёў, пакрытыя інеем дрэвы і кусты, якія выклікаюць пачуццё задавальнення. Люблю летам купацца ў рэчцы, якая бяжыць за полем, а восенню хадзіць у лес па грыбы. Я шчасліва, што нарадзілася і жыву у Рэспублікі Беларусь.